Звяртаюся да ўсіх беларусаў з нагоды вялікага гістарычнага дня. 19 верасня 1991 года Верховный Совет, тады яшчэ БССР, скасаваў старую савецкую сімволіку, старую савецкую назву і надаў нашай краіне новае імя — Рэспубліка Беларусь. Вярнуў нацыянальныя сімвалы: бел-чырвона-белы сцяг і герб Пагоні. Беларусы, заклікаю ўсіх узняць сцягі 19 верасня, каб залунаў наш святы бел-чырвона-белы сцяг над Беларуссю. Ён дае сілу, моц, ён даніна павагі тым, хто праліў сваю кроў за незалежнасць Беларусі. Гербу Пагоня нададзены статус гістарычнай культурнай каштоўнасці. Ён можа ўжывацца афіцыйна, трэба пра гэта ведаць. Пагоня ёсць не толькі на гербах гарадоў Беларусі, але і на гербах гарадоў Расіі і Польшы, тых гарадоў, якія знаходзяцца на нашых этнічных землях. Звяртаюсь да беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой. Большасць краінаў падтрымоўваюць змаганне беларускага народа за незалежнасць. Таму не будзе вялікай праблемай звярнуцца да ўладаў гэтых краін, гарадоў, каб там таксама былі ўзняты бел-чырвона-белыя сцягі. Лёс Беларусі залежыць ад нас. Лёс мовы, сцяга, герба. Наша сімволіка вернецца. Вернецца дзякуючы нашай працы. Так давайте зробім першы крок да гэтай перамогі. Жыве Беларусь!